Гляньце вакол. Усе мы розныя, адрозніваемся з твару, характарам, адзеннем, паводзінамі. Усё гэта складаецца ў паняцце «асоба». А наша краіна, яна ж таксама адрозніваецца ад іншых сваёй мовай, культурай, гісторыяй, песнямі, святамі, абрадамі і казкамі. Жыў-быў дзед ды баба на ўскрайку дрымучага лесу. Былі ў них унучак ды унучка. Жылі прыпяваючы, гора не маючы, аж пакуль дзед не пайшоў у той самы дрымучы лес. Пайшоў ды і знік. 3 дні не было дома. Бачыце, яго і зараз няма. Ну, Дзе ж ты дзеўся, дзеду мой? Можа, цябе ўжо жывога няма на свеце. Можа, у балоце заграз. А можа, палез на дуб у дупле мёд шукаць, ды зваліўся, нагу зламаў. Ось я. Живий і здоровий, а до вас на сувязі посила і медведя, і вовка з лисой, і зайця. А атрымліваецца, што мяне сябры падманулі. Наваруші, пойду до колодежу, што ж на водой былюся. Здоровы были, а я нашего деда. Пераказываю, каб не хваляваліся. Ён затрымаецца ў ляснічага па пільнай справе. Дзякуй, паночак, што гэтак спяшаўся. У самы час паспеў. Дзень добры ў хату, а мы ад вашага дзеда. Казаў, каб не хваляваліся, затрымаецца ў ляснічага па пільнай справе. Дзякуй, паночкі, то дзед наш жывы? Пазаўчора быў жывы. Ой, ой, замарыўся. А я дзеду да вас сказаў, каб не хваляваліся, затрымаецца ў ляснічага. Па пільнай справе. Дзякуй, заяц, то дзед наш жывы? Учора быў жывы. Дзед, як так атрымалася, што ты раней за нас абярнуўся? Мяне ляснічы падвёз. А вось як сталася атрымалася, што мае сябры мяне падманулі. Ці не сорамна вам? Сорамна, дзед. Даруй, загулялі. Даруй нам, дзед! Даруй нам, дзед! Даруй нам, дзед. Мяне што? Я дарую. А ці даруеце вы? Добра, калі будзеце 3 дні і 3 ночы байкі мне баяць, тады дарую. Вельмі байкі люблю. Мы згодныя, баба. Толькі я мядзведзіцы патэлефаную, каб не хвалявалася. І мы сваім таксама. Алло, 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 алло. Бачыце, як яны клапоцяцца пра сваю радню, не тое, што ты. Я клапаціўся, у мяне быў мабільнік. А я табе, дзед, свой мабільнік падару. Калі б у вас быў мабільнік, я б тоже ей тэлефанаваў. А я свой бабе падару. А я унучку. А я унучцы. Ура! А як вы самі будзеце, дзедавы сувязныя? Нам ляснічая новая выдасць. Дык, можа, мы, баба, пойдзем? Ідзіце, калі гэта клянуецеся бабе байкі баіць. Не бойце, тэлефануйце! Каб мы не.